Чаму Лукашенко забараніў звальняцца сялянам і сам звольніў міністра? Чаму маці яго малодшага сына ездзіць па краіне і колькі грошай лукашэнкаўскі дэпутат прапануе за затрыманне Паўла Латушкі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя навіны 21 ліпеня. Лукашенко муштруе чыноўнікаў, запрыгоньвае сялян і звальняе міністра. Цяпер ён пачаў разбірацца з уборачнай кампаніяй. Прычым на вялікай нарадзе не толькі чыноўнікі, а і сілавікі. Генпракурор Швед, а таксама міністр унутраных спраў Кубракоў. Страда – это, если хотите, наш продовольственный фронт. И от этого фронта зависит все. Лукашенко, як звычайна, абураецца. Прыпіскі, кепская праца, непадрыхтаваная тэхніка, крадзяжы і п'янства. Ну і гэтак далей. Карацей, ай-яй-яй, ой-ой-ой, жніво ў небяспецы. Але тут важна не забываць адзін момант. Усё, чым абураецца Лукашенко, было зроблена за часы яго кіравання і пад яго асабістым кантролем. У яго было 29 гадоў на любое удасканальванне сістэмы. І які вынік? А вось такі. Сённяшняя цытата самого Лукашэнкі. Ситуация на полях далекая не тое, что от идеальной, а от нормальной. Конец цитаты. Прычым сялян ужо кантралююць і КДК, і прокуратура, і звычайная міліцыя, а міністраў прызначае сам Лукашенко. Але ж нешта пастаянна ўсё кепска і ўсё не так, і кожнае жніво ўсё пачынаецца па новай. Дык, магчыма, галоўная праблема ўсё ж такі не ў сялянах і не ў чыноўніках. Але ж на думку Лукашэнкі праблема якраз у кадрах. І цяпер у яго нарадзілася новая ідэя. Загад такі. Ніхто ў калгасе не зможа звольніцца без дазволу кіраўніка. Цытата. Ніводны спецыяліст, ніводны кіраўнік сельгаспрадпрыемства не можа быць пераведзены на іншую працу альбо звольніцца без рашэння старшыні райвыканкама. Тое ж самае. Ніводны механізатар, даярка і гэтак далей у сельгаспрадпрыемстве не можа кроку ступіць налева-направа без рашэння кіраўніка. Замкнёная вертыкаль і адказнасць. Канец цытаты. Таксама Лукашенко звольніў міністра сельскай гаспадаркі Ігора Брыло. Яго адправілі ў Віцебскую вобласць памочнікам. Звальненне паказальнае. Магчыма, на яго паўплывала і тое, што Брыло быў хіба не адзіным чыноўнікам, які дазваляў сабе публічна спрачацца з Лукашэнкам. Працягваюцца і праверкі рэгіянальных медыцынскіх устаноў. Займаецца імі міжведамственная група пад кіраўніцтвам Ірыны Абельскай. Пакуль што ездзяць па Мінскай вобласці. На чарзе Брэсцкая. Але тут, напэўна, трэба прагаварыць вось што. Гэтыя праверкі пачаліся па асабістым даручэнні Лукашэнкі. На вялікай нарадзе ў маі ён увогуле крычаў на чыноўнікаў і асабліва напіраў на праблему з познім выяўленнем анкалагічных захворванняў. Гэта вось чаму цікава. У Лукашэнкі ёсць такая заўважная рыса. На некаторыя рэчы ён пачынае звяртаць увагу толькі тады, калі сутыкаецца з імі сам. Згадаем, напрыклад, як у 17-м годзе Лукашенко патрабаваў пачынаць урокі ў школах на гадзіну пазней, бо яго сын Коля не высыпаўся. Нешта падобнае выглядае адбываецца і цяпер з медыцынай. Аргумент на карысць гэтага і тое, што кіраваць гэтай групай па праверках, Лукашенко паставіў максімальна давераную асобу, меркаваную маму яго малодшага сына Мікалая Ірыну Абельскую. Таму падобна, нешта прымусіла Лукашенку сёлета звярнуць увагу на медыцыну і ў прыватнасці на сітуацыю з онкалогіі. Гэта зусім не значыць, што ў самого Лукашэнкі нейкая хвароба альбо пухліна. Магчыма, штосьці здарылася ў кагосьці з яго блізкага кола, альбо нават у сваякоў кагосьці з набліжаных да яго людзей. Але ў любым выпадку сітуацыя цікавая, так што будзем назіраць. Таксама сёння стала вядома, што ўжо ў нядзелю 23 ліпеня у Лукашэнкі будзе чарговае спатканне з Пуціным. Сустрэча пройдзе ў Расіі. Збіраюцца абмяркоўваць свае звыклыя праблемы – вайну і санкцыі. Цяпер Лукашенко і Пуцін бачацца амаль кожны месяц, а часам і па некалькі разоў. У маі сустракаліся двойчы. Пасля быў чэрвеньскі візіт Лукашэнкі ў Сочы. І цяпер вось зноў. Пуцін жа сёння правёў пасяджэнне свайго Савета бяспекі, дзе нагаварыў усякага і асабліва пра палякаў. Прынамсі, ён расказаў, што Польшчы яе заходнія землі падарыў Сталін, але цяпер Польшча хоча захапіць заходнія землі Украіны. Таксама Пуцін прыгразіў. Агрэсія супраць Беларусі будзе ўспрымацца як агрэсія супраць Расіі. Цытата. Мы адкажам усімі наяўнымі сродкамі. Тым часам у Расіі сілавікі затрымалі аднаго з самых неадназначных персанажаў
Ігара Стралкова-Гіркіна. Яго забралі проста з дома. Працаваў следчы камітэт. Як паведамляе яго жонка, Гіркіну выставілі абвінавачванні ў экстрэмізме. Цяпер яму пагражае аж да 10 гадоў зняволення. Былы палкоўнік ФСБ Гіркін – адзін з ключавых дзеячаў падзей на Донбасе ў 2014 годзе. Ён нават меў пасаду міністра абароны так званай ДНР. Цяпер жа ён перакваліфікаваўся ў блогера. Гіркін падтрымаў уварванне ва ўкраіну, але ж быў вельмі незадаволены тым, як Расія вядзе вайну. Яго блогі сталі папулярнымі пасля таго, як ён першы стаў даваць непрыхарошаную інфармацыю з франтоў і крытыкаваць расійскае камандаванне і ўлады. Ён першы ў Расіі спрагназаваў правал наступу на Донбасе і адступленне расіян з-пад Херсона. Апошнім часам яго крытыка Пуціна стала радыкальнай. А дэпутат Олег Гайдукевіч заявіў, што прапануе ўзнагароду за прымусовы прывоз Паўла Латушкі ў Беларусь. Грошы, праўда, невялікія. Аказалася, што Гайдукевіч яшчэ ў 2020 годзе заяўляў, што заплаціць $150 за Латушку. Цяпер жа ён падняў стаўкі і гатовы даць аж $220. Па сённяшнім курсе гэта 666 рублёў. Чаму выбрана менавіта такая сума, Гайдукевіч не патлумачыў. Трагічнае здарэнне адбылося падчас суда над журналістам Паўлам Мажэйкам і адвакаткай Юліяй Юргелевіч. Працэс зрабілі закрытым. Сваякі і людзі, якія прыйшлі падтрымаць зняволеных, выйшлі на вуліцу. Раптам стала кепска актывісты Святлане Рынкевіч. Яна страціла прытомнасць проста ў двары суда. Выклікалі хуткую. Святлану адвезлі ў бальніцу, але там яна упала ў кому і ўначы сканала. Рынкевіч не была асабліва медыйнай і вядомай шырокай публіцы, але яна і сама пацярпела ад рэпрэсій. У 2020 годзе яе затрымлівалі. Пазней Рынкевіч страціла працу праз удзел у пратэсных маршах. Цяпер Святлана ціха рабіла важную справу. Прыходзіла амаль на ўсе магчымыя палітычныя працэсы, якія праходзілі ў Гродні. Проста, каб усміхнуцца чалавеку ў клетцы, паказаць яму, што ён не адзін, каб сказаць добрае слова яго бацькам. Наша Ніва выказвае самыя шчырыя спачуванні сваякам і блізкім Святланы Рынкевіч. Чарговае затрыманне святара. Сілавікі схапілі ксяндза з Ліды. Гэта Андрэй Зноска, пробыш парафіі Божай міласэрнасці. Ён з'яўляецца кансультантам канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі па юрыдычных пытаннях і экспертам у кананічным праве. Затрыманне адбылося 19 ліпеня. Прычыны і месцазнаходжання святара пакуль невядомыя. Жудасная гісторыя з Пухавіцкага раёна. Мужчына утапіў знаёмую ў калодзежы. Пачалося ўсё па традыцыйнай сумнай схеме. Разам выпівалі, пасля пасварыліся. Мужчына пачаў выганяць сяброўку, і калі яны аказаліся на вуліцы, ён падцягнуў жанчыну да калодзежа, скінуў яе туды, а сам спакойна пайшоў у краму за новай порцыяй алкаголю. Але хутка яго затрымалі. Высветлілася, што раней 38-гадовы мужчына ўжо прыцягваўся да крымінальнай адказнасці і толькі нядаўна вызваліўся за кратаў. Цяпер яго чакае новы суд. І ўжо за забойства. Чыноўнікі цяпер ездзяць па дзяржпрадпрыемствах з новым заданнем. Яны пачалі расказваць работнікам, як важна нараджаць дзяцей. Такі стэндап правялі днямі ў мінскім метрапалітэне. Выступала намесніца кіраўніка Мінгарвыканкама Лазарэвіч, якая расказвала, як добра дапамагае дзяржава ў выхаванні дзяцей. Цікава, што, на думку чыноўніцы, галоўныя прычыны праблем з дэмаграфіяй, гэта цытата, наша лянота і схільнасць да больш камфортнага і бесклапотнага жыцця. Нагадаем, што раней сацыёлагі Лукашэнкаўскай жа акадэміі навук праводзілі апытанку, чаму беларусы баяцца нараджаць. Галоўнымі прычынамі людзі назвалі недахоп грошай і няўпэўненасць у будучыні. Няўжо цяпер улады спадзяюцца, што выступ нейкай там чыноўніцы можа раптам пераканаць людзей у адваротным. Маўляў, чорт з імі з грашыма, досыць ляніцца, будзем нараджаць. А Генпракуратура працягвае гісторыю з генацыдам беларускага народа. Цяпер пракуроры ездзяць па летніх дзіцячых лагерах і чытаюць там лекцыі пра злачынствы акупантаў падчас вайны. Але і гэтага ім мала. Паведамляецца, што цяпер пракуратура хоча яшчэ і вазіць дзяцей на раскопкі на месцах масавых расстрэлаў беларусаў. Вось такія навіны пятніцы. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Добрых выходных!